Вітаю ўсіх сябры. Гэта канал Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, рубрыка літаратура і кава. Мяне завуць Воля. І сёння ў нас чарговая лекцыя з даследчыцай эміграцыі, гісторыцай і адной з укладальніцай кніг пра Янку Запрудніка Наталлі Гардзіенка. І якраз сённяшняя наша лекцыя і будзе прысвечана Янке Запрудніку, чалавеку, які ўсё сваё доўгае жыццё прысвяціў Беларусі, шмат чаго зрабіў і для Беларусі, і ў эміграцыі, і ў тым ліку для беларусаў Амерыкі. І сёння мы пра гэта пагаворым. Дзякуй, Наталля, што пагадзіліся. І вам слова, калі ласка. Дзякуй вялікі. Зараз я паспрабую падзяліцца экранам. Так. Ці бачна? Так, бачна. Бачна, выдатна. І, па-першае, вітаю ўсіх. Жнівень, гэтыя дні жніўня багатыя на розныя ўгодкі, юбілеі. Учора, 7 жніўня, быў дзень народзінаў вядомага даследчыка, у тым ліку і беларускай эміграцыі Адама Мальдзіса. Сёння 100 гадоў ад нараджэння айца Александра Нацана. А заўтра 100 гадоў будзе ад нараджэння спадара Янкі Запрудніка. 10 гадоў таму у гэтыя дні ў Менску я ладзіла выставу, прысвечаную спадару Янку у Беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва. І тады галоўная моя мэта была расказаць пра яго беларусам у Беларусі. Цяпер прайшло 10 гадоў, шмат змянілася. Заўтра я буду прэзентаваць новую выставу, прысвечаную Янку Запрудніку ўжо тут, у Амерыцы, у Саут-Рыверы. А сённяшняя лекцыя – гэта таксама частка ушанавання памяці гэтага гісторыка, журналіста, грамадскага дзеяча і чалавека, з якім я была асабіста знаёмая, які быў, можна сказаць, адным з маіх настаўнікаў. То з гэтым, уласна, і пачынаем. Янка Запруднік нарадзіўся як Сергей Вільчыцкі 9 жніўня 1926 году у Міры, Карэліцкім раёне цяперашнім. Ягоны дзед Сцяпан Вільчыцкі меў 7 дзяцей, 3 сыноў, 4 дачок, і пасля ягонай смерці 2 сыноў, гэта Мікалай, які стаў бацькам будучага Сергея Вільчыцкага, і ягоны брат Ягор з сем'ямі пасяліліся з двух бакоў вялікага саду. Ягор займаўся кузняй, а Мікола працаваў на гаспадарцы. Пасля прыходу саветаў над Вільчыцкімі павісла пагроза вывазу ў Сібір, і, як цікава, 20 чэрвеня 41 году сям'ю дзядзькі Ягора якраз вывезлі на станцыю, каб далей везці ў Сібір. Але агледзеліся, што гэта не ўсе Вільчыцкія, замарудзілі, і ўрэшце прыход немцаў вызваліў Вільчыцкіх, ніхто з іх у Сібір не трапіў. Маці Сергея Вільчыцкага, Вера, настаўнічала ў вёсцы Сімакава недалёкай і мела 3 сыноў. Сергей быў найстарэйшым і меў яшчэ малодшых 2 блізнятаў, Аркадзія і Сеньку. Сенька, на жаль, памёр у маленстве. Жыццё дзяцей сям'і Вільчыцкіх ішло ў Міры і ў ягоных ваколіцах. Аднойчы са школьнай экскурсіяй Сергей Вільчыцкі адведаў Столбцы, а пару разоў быў з бацькам на сенакосе над Нёманам. Пачатковая школа, дзе яны вучыліся, знаходзілася ў ваколіцах Мірскага замку. У 42 годзе 15-гадовы Сергей Вільчыцкі паступіў у прагімназію ў Баранавічах.
Там сярод іншага яго настаўнікамі былі Лявон і Юрка Луцкевічы. Маладзён хацеў унікнуць выезду на працу ў Нямецчыну, і гэта было магчыма якраз, бо вучняў сярэдніх і прафесійных школаў немцы пераважна не чапалі. Пасля году ў прагімназіі Вільчыцкі паступіў у баранавіцкую гандлёвую ці гандлёва-адміністрацыйную школу, адкрытую 42-м. Тут вучыліся 120 хлапцоў, дзяўчат і працавалі 15 выкладчыкаў. Заснавальнікам і першым дырэктарам гэтай навучальнай установы быў беларускі грамадскі дзеяч, інжынер Александр Русак. Пазней яго замяніў на пасадзе кіраўніка настаўнік гісторыі Кастусь Вадейка. Матэматыку выкладаў Мікалай Перагуд-Пагарэльскі. Грамадазнаўства вядомы Вацлаў Пануцевіч. Усіх іх пазней ужо Ян Казапруднік спаткаў на эміграцыі. Навучэнцы гандлёвай школы належалі да Саюзу беларускай моладзі. Власна, з імі і Сяргей Вільчыцкі. Вызначальную ролю у ягоным лёсе адыграла настаўніца беларускай мовы Аўгенія Каранеўская. І не толькі тым, што прывівала любасць да беларускай мовы, але і тым, што у чэрвені 44-го года, калі да Баранавіча набліжалася Чырвоная армія, і Сяргей Вільчыцкі, выпускнік тады 3-го курсу гэтай школы, думаў, што яму рабіць далей, ці заставацца ў Беларусі, ці з'язджаць. Менавіта яна параіла не вяртацца да бацькоў у мір, а запісацца ў службу памочнікаў нямецкай авіяцыі, каб эвакуявацца на захад. Гэтая парада стала вырашальнай для яго на жыццёвым раздарожжы. І пазней ужо Ян Казапруднік згадваў: «Я успеў напісаць караценькую развітальную запіску бацькам, нешта накшталт дарагія мае, не ведаю, што са мной будзе, калі паеду на захад, але ведаю, што будзе тут. Таму выязджаю. Некалі вярнуся. Абдымаю, цэлую». Так, разам са школьным сябрам Вадзімам Сурко Сяргей Вільчыцкі пайшоў у дапаможную службу Люфтвафэ і таксама пазней згадваў, што яны пераначавалі ў Альбертыне у лагеры вышкалення беларускіх юнакоў. Там назаўтра нам далі уніформу нямецкіх памочнікаў авіяцыі, пасадзілі ў цягнік і бывайце. Бацькі, сябры, бывай малая і вялікая бацькаўшчына, бывай увесь мой сусвет. Адысея будучага Янкі Запрудніка пачалася з будавання баракаў пад Уроцлавам, потым навучання абыходжанню з зеніткамі, з супрацьтанкавай зброяй у розных вайсковых адзінках. У пазнейшых успамінах Янка Запруднік згадваў: «Урэшце, недзе за месяц да капітуляцыі немцы згадзіліся адаслаць нас некалькі дзесяткаў такіх памочнікаў у дывізію Беларусь. Сталася гэта ў выніку дамагання ў Беларускай цэнтральнай рады, якая не хацела дапусціць уключэння нас у рады расійскай вызвольнай арміі, вядомай РОА. І вось мы, дывізія Беларусь, пад камандаваннем палкоўніка Францішка Кушаля, блудзілі ў часе агоніі Трэцяга рэйху па чэхаславацкай тэрыторыі на ўзмежжы з Баварыяй. Наш камандзір вычэкваў магчымасці перайсці на бок амерыканцаў. Гэта яму нарэшце ўдалося. Дамовіўшыся з расійскім генералам Мальцавым, які камандаваў палком РОА, Кушаль здолеў вывесці сваю дывізію з-пад пагрозы захопу яе савецкай арміі, і ў канцы красавіка 45-го году мы перайшлі на амерыканскі бок. Пераход дывізіі адбыўся ў ноч з 30 красавіка на 1 траўня 45-го году каля баварскага гораду Цвізель. І далей 13 месяцаў Сяргей Вільчыцкі правёў у амерыканскім палоне. Ён згадваў: «Так, седзячы за дротам у балоце, мы з Дзімам, з ягоным тым самым сябрам Вадзімам Сурко, упершыню даведаліся, што гэта сапраўдная смага. Без вады, пасля салёныя кансервы. Атрымалі некалькі разоў ад сваіх амерыканскіх ахоўнікаў па спіне дошкаю. Это трэба было прабягаць паміж радоў скрынак з кансервамі, хапаць прыцягнутую табе амерыканцамі банку і тут жа ад другога атрымліваць удар дошкаю па спіне. Гэтак разраджалася напружанне у пераможцаў, якое накапілася за гады вайны».
Ад рэпатрыяцыі выратавала нараджэнне ў заходняй Беларусі пад Польшай. Іншыя ваеннапалонныя былі адпраўленыя на ўсход. А Сергей Вільчыцкі з сябрамі ў канцы траўня 46-го году быў вызвалены і атрымаў права бясплатна праехаць цягніком у любы пункт амерыканскай зоны акупацыйнай. Ён абраў Рэгенсбург, дзе на той час ужо існаваў беларускі лягер для перамешчаных асоб. Можна на здымку бачыць уваход у гэты лягер тагачасны. Ужо ўлетку 45-го году ў Рэгенсбургу быў заснаваны беларускі нацыянальны камітэт, і ён жа стварыў гэты самы беларускі лягер. У 46-м годзе ў ім жыло каля 400 чалавек. Тут дзейнічалі пачатковая школа, беларуская гімназія, якая была выніку названая ў гонар Янкі Купалы, народны універсітэт для дарослых, курсы кіроўцаў, арганізацыя беларускіх скаутаў і іншыя нацыянальныя арганізацыі, беларускі хор пад кіраўніцтвам Міколы Равенскага. Штотыдзень адбываліся рэфераты на беларускія тэмы беларускай гісторыі. Была пабудаваная драўляная царква праваслаўнае імя святой Ефрасіні Полацкай, выдаваліся перыёдыкі. Гэта было сапраўднае беларускае селішча з уласнай нацыянальнай адміністрацыяй. Кіраўніком лягеру быў былы камандзір Сергея Вільчыцкага Францішак Кушык. Праўда, знаёмства з кіраўніком лягеру не дапамагло былым ваеннапалонным беларусам трапіць туды, бо ў лягер бралі найперш цывільных уцекачоў. І ад роспачы Сергей Вільчыцкі разам з сябрамі збіраўся запісацца на працу ў Марока. І трое з ягоных сяброў туды сапраўды паехалі. Але Сергея Вільчыцкага і таго самага Вадзіма Сурко адгаварыў знаёмы з імі яшчэ таксама з Баранавіч, беларускі дзеяч Федар Шыбут. Ён знайшоў спосаб прапісаць хлопцаў у лягеры. Але для гэтага трэба было змяніць прозвішча. Янка Запруднік потым згадваў. У разбуранай паваеннай Нямецчыне было поўна людзей, дакументы якіх ці то пагарэлі, ці пагубляліся, і патрэбу ў новых пасведчаннях асобы чыноўнікі ў афіцыйных месцах добра разумелі. У маім выпадку справа аблягчылася тым, што ў беларускім пасёлку Ганкофера, так называўся гэты лягер у Рэгенсбургу, быў прапісаны, але некуды выехаў нейкі Ян Запруднік, родам з Вільні. Ягонае месца ў лягеры я і заняў, дастаўшы адпаведныя спраўкі пра страту ранейшых дакументаў. Запруднік той быў 20-го года нараджэння, так што мне давялося пастарэць на 6 гадоў. У 63-м годзе, прымаючы амерыканскае грамадзянства, я мусіў падаць праўдзівую дату народзінаў 9 жніўня 1926 года, але скарыстаў справа пакінуць за сабой новае прозвішча. Я не хацеў выстаўляць радню ў Беларусі на магчымы пераслед. Разам з новымі імёнамі Вадзім Сурко таксама атрымаў новае імя, стаўся Владзімірам Цвіркам. Разам з новымі імёнамі і магчымасцю пасяліцца ў беларускім лягеры хлопцы атрымалі магчымасць працягнуць сваю адукацыю. Паступілі ў беларускую гімназію імя Янкі Купалы. Аднак адбылося гэта ўжо ў іншым лягеры. У Рэгенсбургу новаз'яўлены Янка Запруднік прабыў нядоўга. У канцы ліпеня 46-го года ўсю беларускую грамаду перавезлі ў вёску Міхельсдорф каля гораду Кам. Таксама цытата з успамінаў. Міхельсдорфскі лягер, у якім мы пражылі 1,5 году, набыў характар сапраўднага беларускага пасёлку. Размешчаныя на ўскраіне былога аэрадрому, каля дзесятка беларускіх баракаў стаялі воддаль ад усіх пасяленняў. У лягеры, як тая вада, у рацэ цякло грамадскае жыццё. Актор Аўген Кавалеўскі арганізаваў тэатральную студыю. Працавалі шоферскія курсы, якія вёў Іван Нядзвіга. Ладзіліся канцэрты і тэатральныя паказы пад кіраўніцтвам кампазітара Міколы Куліковіча. Чыталі даклады на палітычныя і гістарычныя тэмы. Аўген Кахановскі, Станіслаў Станкевіч, Антон Адамовіч, все трое выкладчыкі гімназіі. Ну і бясспрэчна адбываліся вечарынкі, на якіх самым папулярным танцам была заліхвацкая полька-трасуха. В новым лягеры працягнула працу і беларуская гімназія імя Янкі Купалы. Яна мела 8 класаў, у якіх вучыліся каля 60 хлапцоў і дзяўчат.
Выкладалі ў гэтай навучальнай установе даволі ведамыя беларускія дзеячы. Некаторых з іх Янка Запруднік ведаў яшчэ з Баранович. Дырэктарам быў Александр Орса, які таксама выкладаў прыродазнаўства. Антон Адамович быў настаўнікам гісторыі, Аўген Кахановскі беларускай мовы і літаратуры, Станіслав Станкевич беларускай літаратуры, Янка Станкевич гісторыі Беларусі і гэтак далей. Выкладаў там і Мікола Равенскі спевы, Зміцер Чайкоўскі мастак маляванне выкладаў і гэтак далей. Все былі кваліфікаванымі спецыялістамі і з энтузіязмам займаліся настаўніцкай працай. Янка Запруднік паступіў адразу ў апошнюю 8 класу, дзе разам з ім вучыліся Юзефа Брэчка, Кастусь Вайцяхоўскі, Янка Жучка, Наталья Куліковіч, дачка кампазітара Міколы Куліковіча і будучая невестка Натальи Арсеньевай, Владимир Цвірка, Васіль Шчэцька. Хлопцы-навучэнцы гімназіі жылі ў адмысловай бурсе, асобным вялікім пакоі, па сценах якога стаялі двухпавярховыя ложкі. Там віравала маладое жыццё. Галодная брація, як яны сябе называлі, часта знаходзілася ў пошуках ежы, якой маладым звычайна не хапала. Лагернае жыццё поўнілася не толькі навучаннем, але і скаутынгам, вечарынамі, танцамі, рознымі нацыянальнымі імпрэзамі. Гэты час стаў для беларускай моладзі перыядам атрымання моцнай прышчэпкі актыўнай беларускай дзейнасці. Беларуская гімназія імя Янкі Купалы, як некалі віленская беларуская гімназія, зрабілася сапраўднай кузняй беларускага духу. Імёны шматлікіх яе навучэнцаў пазней поўнілі старонкі эміграцыйнай перыёдыкі ў аповедах пра падзеі беларускага жыцця ў розных краінах. Праз дзесяцігоддзі Янка Запруднік пісаў: «Адукацыя, якую мы атрымалі пад нямецкай акупацыяй на бацькаўшчыне і якая была працягнутая ў беларускай гімназіі імя Янкі Купалы ў Нямецчыне, падмацаваная беларускім духам лагеру ДП ды працай у беларускім скаутынгу, якраз і азначалася тым, што глыбока ўздзейнічала на пачуцці, замацоўваючы гэтым адданасць справе нацыянальнага адраджэння, служэння свайму народу. Згледзячы канцэнтраванасці нацыянальнай адукацыі і патрыятычнага выхавання, выглядае зусім зразумелым з'яўленне ў паваеннай Нямецчыне знакамітай дванаццаткі, адным з удзельнікаў якой і стаў Янка Запруднік. У красавіку 47-го году Янку Запруднік скончыў беларускую гімназію імя Янкі Купалы і разам з іншымі сябрамі-выпускнікамі атрымаў атэстат. Паўстала пытанне перспектывы ў працягу навучання. Трапіць у нямецкія універсітэты зусім без фінансавых сродкаў і падтрымкі бацькоў было надзвычай складана. Таму 11 беларускіх хлапцоў вырашылі запісацца на працу ў вугальныя капальні ў Ангельшчыне, каб зарабіць на працяг навучання. Гэта былі Алесь Бута, Міхась Вострыкаў, Піліп Цягцяр, Янка Жучка, Леонід Карась, Алесь Марговіч, Павел Урбан, Владимир Цвірка, Леонід Швайчук, Васіль Шчэцька і, уласна, Янка Запруднік. На пачатку 48-го году яны выбраліся з Нямецчыны на заробкі праз Ла-Манш. Унікальнасць сітуацыі палягала яшчэ і на тым, што ўдзельнікі згаданай групы падпісалі між сабою адмысловую дамову, што будуць трымацца разам, прасоўваць паўсюль беларушчыну і выдаваць уласны часопіс. Першы нумар перыёдыка, які называўся «Наперад», выйшаў, як было пазначана, на рэйках у Ангельшчыну. Гэтак нарадзілася новае беларускае моладзевае выданне, што выходзіла ад пачатку 48-го да канца 53-го году. Спачатку ў Великабрытаніі, потым у бельгійскім Лёвене. Хлопцы пісалі пра тое, што з імі адбывалася, змяшчалі допісы з розных беларускіх асяродкаў, публікавалі літаратурныя творы, уласныя і ведамых пісьменнікаў, такіх як Наталья Арсеньева, Пётр Сыч, Алесь Салавей і іншых. Часопіс «Наперад» сапраўды стаў важнай з'явай беларускага эміграцыйнага перыядычнага друку. Клопат пра яго адначасова і знітоўваў маладую грамаду і забяспечваў ёй сталыя сувязі з суродзічамі ў розных краінах. Таксама на дарозе ў Ангельшчыну 11-ка ператварылася ў 12-ку. У перасыльным лагеры ў Мюнстэры да шукальнікаў лепшай долі далучыўся яшчэ адзін хлопец-беларус, Павел Дмітрук з Барановичу.
У новым складзе група 19 студзеня 48 году апынулася на брытанскім беразе. Першапачаткова неабходна было прайсці падрыхтоўку ў Шатландыі, а тады ўжо чакала цяжкая, але добрааплатная праца гублякопаў у сярэдняй Ангельшчыне. Пасля трэнінгаў 12-ка трапіла ў Стафардшырскае графства, але была раздзеленая. Найбольшая група з 6 асобаў, уключна з Янкам Запруднікам, апынулася ў шахцёрскім пасёлку Тугейтс, недалёка ад мястэчка Тамвардс. Некалькі асобаў у аналагічных селішчах у Нанітані і Ковентры. Зноў цытата з успамінаў. Тугейтскі пасёлак складаўся з некалькіх будынкаў, што мелі форму бочак. Гэта былі пакрытыя рыфлёнай бляхай баракі з цэментавай падлогай, у якіх паабапал вузкага праходу стаяў дзесятак ложкаў з шафамі каля іх і невялікімі столікамі. Ніякіх перагародак, ніякага адасаблення. Узімку ад падлогі цягнула холадам, агравання не хапала. Прыбіральня і душ знаходзіліся асобна. Харчаваліся і адпачывалі ў іншым будынку па суседству. Там, паеўшы, можна было зайсці ў залю з камфортабельнымі фатэлямі, пачытаць, перагледзець свежы нумар газеты, напісаць лісты, пайграць у шахматы. 2 разы на тыдзень у гэтым хостэлі паказвалі дармовыя фільмы. Неўзабаве хлопцы пачалі зарабляць першыя грошы, і частка заробку ішла, у тым ліку і на выданне часопісу наперад. Яны гэта рабілі за ўласны кошт. На старонках перыёдыку з'явіліся і вершы Сяргея Ясеня. Такі творчы псеўданім узяў сабе Янка Запруднік. Праўда, першыя вершы ён напісаў яшчэ ў часе навучання ў беларускай гімназіі імя Янкі Купалы ў Нямецчыне. Ён згадваў у сваіх успамінах, як атрымалася, што ён пачаў пісаць вершы. Аднойчы настаўнік беларускай мовы Аўген Калубовіч Кахановскі, задаючы хатняе заданне, сказаў: «Хто напіша сачыненне вершам, то хопіць адной старонкі. А так трэба пісаць старонак 5-6. Дык я паспрабаваў укласціся ў одну старонку. Хлопец я быў начытаны. Дома мы мелі нядрэнную бібліятэку, слова цікавіла мяне ўвесь час. Таму мая спроба, па словах настаўніка, была ўдалая». Старонкі часопіса сталі добрай нагодай для працягу творчасці, а беларуская літаратура атрымала маладога паэта Сяргея Ясеня. У 48 годзе жыццё ў паваеннай Брытаніі не было асабліва лёгкім, як і праца ў вугальных капальнях у сярэдняй Англіі. Але ў Янкі Запрудніка, як і ў іншых хлопцаў 12-кі, хапала сілаў і на выданне часопіса, і на грамадскую дзейнасць. Неўзабаве па ўладкаванні з працай і жытлом 12-ка наведала беларусаў у Лондоне, далучылася да згуртавання беларусаў у Великабрытаніі як асобны аддзел пад кіраўніцтвам Янкі Запрудніка. 12-ка добра прыдалася ў брытанскім беларускім жыцці, дзе адчуваўся брак актыўных інтэлектуалаў. Хлопцы ўваходзілі ў розныя арганізацыі, гэта і беларускі незалежніцкі народна-хрысціянскі рух, і беларускае хрысціянскае акадэмічнае аб'яднанне «Жыццё» і згуртаванне беларускіх камбатантаў. Яны рэгулярна наведвалі суродзічаў у Лондоне, у Лідсе, у Брадфардзе, у іншых месцах. Таксама рыхтавалі рэфераты з гісторыі, з культуры, якія чыталіся на пасяджэннях акруговых, мясцовых аддзелаў згуртавання. 12-ка хутка стала рэпрэзентаваць не толькі сябе як групу беларускай моладзі, але і беларусаў наогул на мерапрыемствах рознага ўзроўню. Прыкладам, Янка Запруднік браў удзел у антыкамуністычнай дэманстрацыі ў Галіфаксе у снежні 49-го году і выступаў там з прамовай ад імя беларусаў. Недзе праз год пасля прыезду ў Брытанію у сябраў з'явілася надзея на паступленне ва ўніверсітэт. Праўда, не ў самой Брытаніі, а ў бельгійскім Лювене. Намаганнямі Барыса Рагулі ўдалося забяспечыць большасці сябраў 12-кі не толькі месца студэнтаў, але і візы ды магчымасці пераезду. Каталіцкі універсітэт у бельгійскім горадзе Лювене, куды прыехала тая частка 12-кі, якая наважылася атрымоўваць вышэйшую асвету, быў заснаваны яшчэ ў 15 стагоддзі і ведамы сваёй бібліятэкай. Ён прыцягваў моладзь з розных краінаў Еўропы.
Менавіта гэты універсітэт стаў той еўрапейскай навучальнай установай, дзе ад канца 40-х гадоў вучылася найбольш беларускіх хлопцаў і дзяўчат. У сакавіку 50-го году Янка Запруднік прыбыў у Лёвен, каб пачаць навучанне на гістарычным факультэце каталіцкага універсітэту. Ён згадваў: у Лёвенскім універсітэце, калі мы прыехалі туды, налічвалася менш-больш 8 000 студэнтаў, сярод іх каля 400 чужынцаў з 36 краінаў свету. Некаторыя замежнікаў мелі свае студэнцкія дамы. Беларуская група, у якой налічвалася больш за 30 асобаў, была адной з найбольшых і найлепш арганізаваных. Беларусы мелі ў Львэне свой студэнцкі дом на пляцы Гувера, дзе былі жылыя памяшканні, залі для заняткаў вольнага часу, кухня і ядальня. Нягледзячы на каталіцкасць універсітэту, рэлігійнага прымусу ў ягоных сценах не было. Беларускія студэнты нават арганізавалі ўласную праваслаўную капліцу, дзе служыў святар айцец Аўген Смаршчук. Яшчэ адна цытата. Абставіны і атмасфера ў Лёвене былі вельмі спрыяльныя добраму настрою, адчуваннем перспектывы. У роскашы мы не жылі, але матэрыяльна былі забяспечаныя кватэрай, харчамі, невялікімі грашыма на неабходныя раз'езды, штодзённыя патрэбы ды всякі такі культурны адпачынак. Па першаснай адаптацыі да вучобы і студэнцкага побыту сябры аднавілі і выданне часопісу, а таксама і ранейшую грамадскую дзейнасць. Быў заснаваны беларускі студэнцкі хор пад кіраўніцтвам Міколы Равенскага. Ладзіліся нацыянальныя мерапрыемствы, канцэрты, прычым не толькі ў Львэне. Як і іншыя студэнты, Янка Запруднік спяваў у хоры Равенскага, ездзіў з ім на гастролі па Бельгіі, у Францыю, у Брытанію. У 53-м годзе аплакваў сыход кампазітара. Пазней клапаціўся пра помнік на магіле і выданне ягоных твораў, што, праўда, адбылося толькі на пачатку 21-го стагоддзя. Актыўная жыццёвая пазіцыя трымала Янку Запрудніку ў цэнтры студэнцкага жыцця. У той час тут Янка Запруднік пісаў у адным з лістоў у той час: у нас тут старая баланда, ладзім вечары, пасяджэнні, ходзім час ад часу на рэфераты, ў кіно, ў кафейку, залажылі нядаўна новую арганізацыю, ці лепш сказаць, прадоўжылі сваю студэнцкую. Колішнія лёвенскія студэнты, цяпер дыпламаваныя дактары і інжынеры, згуртаваліся ў сваё собскае стада і назвалі сябе акадэмікусам. Падумаць толькі, што і нас гэткі лёс чакае. Да нас мае прыехаць недзе ў палавіне сакавіка спадар Конюк з Рыму, каб нам памагчы сваім басам справіцца з канцэртамі. Ну вось, крышку разрыўкі будзе. Гады навучання ў Львэне поўніліся не толькі вучобай, выдавецкай грамадскай працай, але і цікавымі падарожжамі. Янка Запруднік пабываў у Парыжы, у Міляне, у Рыме, у Венецыі. У 53-м годзе ўпершыню паехаў за акіян. Адведаў беларускія асяродкі ў ЗША і Канадзе. Згаданая паездка была вынікам супрацы студэнта з прэзідэнтам Рады БНР Міколам Абрамчыкам. Апошні яшчэ ў часе сваіх візітаў у Вялікабрытанію звярнуў увагу на 12-ку і ўласна на Янку Запрудніка. І ў Лёвен часта прыязджаў з выступамі перад студэнтамі. Нездарма шмат з іх папоўнілі шэрагі ратных БНР. У Лёвене у часе падрыхтоўкі дыпломнай працы на тэму Першая унія Вялікага княства Літоўскага з Польшай 385-86. Янка Запруднік упершыню спрабаваў сябе ў навукова-даследчай працы. Ён збіраў матэрыялы ў бібліятэках Парыжу, Брусэлю, Рыму, Нью-Йорку і іншых гарадоў і спадзяваўся, што неўзабаве будзе пісаць доктарскую дысертацыю. Але лёс вырашыў інакш. Яшчэ ў часе дапрацоўкі дыпломнай працы малады чалавек атрымаў запрашэнне у нядаўна створаную беларускую рэдакцыю радыёвызвалення ў Мюнхене. Рэдакцыя была арганізавана намаганнямі Міколы Абрамчыка, і менавіта ён займаўся падборам кадраў для яе. Прэзідэнт Рады БНР зрабіў Янку Запрудніку прапанову, ад якой той не змог адмовіцца. І неўзабаве па сканчэнні навучання новаспечаны гісторык скіраваўся ў Мюнхен, каб стаць журналістам.
Беларуская рэдакцыя радыёвызвалення запрацавала ў Мюнхене ў траўні 1954 года. Пачаткова яна штодня рыхтавала 15-хвілінныя перадачы, якія трансляваліся на Беларусь. Першым кіраўніком стаў Вінцэнт Жук-Грышкевіч, а супрацоўнікамі Янка Ліманоўскі, Пётр Сыч, сябра 12-кі Леанід Карась, а ад чэрвеня 1954 года далучылася яшчэ Галіна Ганчарэнка, пазнейшы руднік. На пачатку верасня 1954 года Леанід Карась быў знойдзены забітым. Ён быў сябрам 12-кі таксама. Паводле агульнага меркавання, хоць і не пацверджанага афіцыйна, да забойства прыклала руку КДБ. На месцы сябры меліся прыехаць двое іншых 12-каўцаў. Янка Запруднік і Владзімір Цвірка. Пра пачаткі працы ў радыё Янка Запруднік згадваў. 8 гадзін адседжваю на працы, маю доступ да звязды і савецкай Беларусі, і крыху часу, каб займацца імі. Спецыялізуюся на беларускіх пытаннях савецкіх, і сапраўды працаваць ёсць над чым. Работа ў радыё бывае часам банальная, але з усіх магчымых магчымасцяў уважаю гэта пакуль што найлепшай для далейшага фармавання ведаў. Аднак займацца выключна радыёжурналістыкай ініцыятыўнаму маладому чалавеку было немагчыма. Гісторык і журналіст зноў апынуўся ў цэнтры арганізавання беларускага жыцця. То ён ладзіў вялікі беларускі канцэрт 25 сакавіка ў Мюнхене, то выдаваў калядныя паштоўкі, узяўся за занядбаную адміністрацыю газеты «Бацькаўшчына». Часам даводзілася самому і тэксты пісаць, і займацца тэхнічнай падрыхтоўкай нумару, каардынаваць рассылку кніг, якія выдаваліся ў выдавецтве «Бацькаўшчыны» ў Мюнхене. В шматлікіх лістах Янка Запруднік з таго часу пастаянна згадвае пра няспынную занятасць. Прыкладам, на гэты месяц назбіралася столькі справаў, што аж галава кружыцца, бо не ведаю, за што ўзяцца. Да сакавіка хочам падрыхтаваць таксама салідны зместам і падвойны нумар «Бацькаўшчыны», а тут з матэрыялам хоць ты гвалт крычы. Збоку прысылаюць вельмі мала, і баюся, каб не заламацца. Аднак нельга было забывацца і на асабістае жыццё. Яшчэ ў Лювене Янка Запруднік заручыўся з даўняй сваёй сяброўкай Вольгай Харитончык. Яна нарадзілася ў студзені 28 году ў сям'і былога слуцкага паўстанца Юркі Харитончыка. Разам з бацькамі ў часе Другой сусветнай вайны апынулася ў Нямецчыне, ў 47 годзе скончыла беларускую гімназію імя Янкі Купалы, удзельнічала ў скаутынгу. У той час і пазнаёмілася з Янкам Запруднікам. Калі той з'ехаў з 12-кай у Брытанію, ён пісаў ёй лісты. А потым яны зноў сустрэліся у Лювене, дзе ад 50-го году Вольга вучылася на аддзяленні медыцынскай лабараторыі. У 53-м годзе яна скончыла універсітэт, працавала ў бельгійскім шпіталі. Напрыканцы 54-го Янка Запруднік і Вольга Харитончык ажаніліся і пачалі сумеснае жыццё ў Мюнхене. Праз год нарадзілася іх першая дачка Ніна. З'явілася больш клопатаў, але і працы не паменшала. Мары пра дактарат заставаліся нерэалізаванымі. Янка Запруднік у той час пісаў: «Бяда адна, што тут такая навала працы, што і дыхнуць няма калі. Я, калі ехаў у Мюнхен, дык думаў, за якія 2 гады зрабіць тут свой дактарат. Аднак цяпер аказваецца, што калі так і далей будзе, дык нічога не зраблю. Адна толькі газета займае палову вольнага часу». Это ліст з 55-го года. З часам прыйшло ўсведамленне неабходнасці больш сур'ёзна вызначыцца з уласнай будучыняй. Побыт у Мюнхене, нягледзячы на наяўнасць сталай працы, успрымаўся ўсё ж як часовы. Думалася пра далейшую навуковую кар'еру. Тым больш, што малады дзеяч зразумеў, няспынная уласная занятасць справа зусім не часовая. Я як успомню пра вечны лювенскі галёб, а цяпер як пагляжу на гэткі ж мюнхенскі, дык прыходжу да высновы, што галёб гэты не ў абставінах, а ў натуры самога чалавека ляжыць. Праблема палягала яшчэ і ў тым, што пры ўсёй няспыннай занятасці Янкі Запрудніка дабрабыт сям'і не надта ўзрастаў. Жонка займалася дачкою, таму зарабляць даводзілася аднаму яму, а праца журналіста ў Нямецчыне аплачвалася не асабліва добра. Жыццё патрабавала прыняцця радыкальных рашэнняў.
У 56 годзе Янка Запруднік распачаў намаганні па пераездзе з сям'ёй у Злучаныя Штаты Амерыкі. Урэшце, на пачатку 57-го была атрыманая віза і арганізаваныя перабары за акіян. 20 сакавіка 57-го году Янка Запруднік разам з сям'ёй прыехаў у ЗША і пасяліўся ў Нью-Йорку. Тут першапачаткова не было запэўненай працы, але ледзь не ад наступнага пасля прыезду дня ён ужо меў занятак. Замову рыхтаваць інтэрв'ю з беларусамі для таго самага радыёвызвалення. Да таго ж Запруднік працягваў пісаць для газеты «Бацькаўшчына» і для Мюнхенскага інстытуту вывучэння СССР, адначасова актыўна абжываўся ў грамадскім жыцці. Вырваўся з мюнхенскага галёпу, каб трапіць у нью-йорскі. Энергічнасць маладога дзеяча звяртала ўвагу суайчыннікаў і амаль адразу паўстала пытанне, каб абраць Янку Запрудніка старшынём беларуска-амерыканскага задзіночання. Але прагматызм усё ж перамог, і ад прапановы ён адмовіўся. Неўзабаве ў тым самым 57 годзе сям'я Запруднікаў папоўнілася яшчэ адной дачкой Верай, а Янка атрымаў сталую працу ў амерыканскім камітэце вызвалення ад бальшавізму. А таксама на падрыхтоўцы беларускіх радыёперадачаў у Нью-Йорку. Тут была створаная мясцовая беларуская рэдакцыя, што рыхтавала праграмы для таго самага радыёвызвалення «Свабода» пазней у Мюнхене. У розныя часы ў ёй побач з Янкам Запруднікам працавалі Вітаўт Кіпель, Наталья Арсеньева, Ніна Кахановская, Адама Куліч і іншыя. У камітэце і на радыё дзеяч заставаўся да выхаду на пенсію ў 1991 годзе. Праца на радыё, скіраваным за жалезную заслону, была звязаная з пэўнымі небяспекамі. Забойства Леаніда Карася было не адзіным гвалтам дачынення да супрацоўнікаў вызвалення «Свабоды», у якім бачылася рука савецкіх спецслужбаў. У лістападзе таго ж 54 года быў забіты галоўны рэдактар азербайджанскай рэдакцыі радыё. А надалей працаўнікі радыё адчувалі на сабе амаль няспынную ўвагу КДБ. Янка Запруднік пісаў рэпартажы пад псеўданімам Арсень Загорны, каб не ставіць пад удар сваякоў у Беларусі. Савецкія ж кампетэнтныя органы намагаліся ўздзейнічаць на эмігрантаў праз сваякоў, каб заахвоціць вярнуцца на радзіму. Вельмі цікавы выпадак распавёў у сваіх успамінах Вітаўт Кіпель, сябра Янкі Запрудніка, колішні супрацоўнік Нью-Йоркскай публічнай бібліятэкі. Ён згадваў, што ў складзе адной з дэлегацый БССР на Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку быў прафесор БДУ Васілёнак, які прыходзіў у бібліятэку і запрасіў Кіпеля і Запрудніка разам павячэраць. Ну, вось цытата. «Выходзім з бібліятэкі на 5-й авеню, там, дзе калёны шарэя. Гэта было восенню. Ён з аднаго боку, я з другога, Запруднік з іншага. І тут Васілёнак спыняецца і кажа: «Хлопцы, выбачайце, у мяне ёсць адна справа, і я б хацеў яе хутка вырашыць, бо я мушу вырашыць». Да таго быў вельмі прыязны, прыемны, а тут раптам напружыўся. Я дык падумаў, нешта пачне пытацца пра радню. Я ўжо такое знаю, і гэта непрыемна. А ён сур'ёзна кажа: «У нас шукаюць, ці не чулі вы пра эмігранта Сергея Вільчыцкага? Пад якім ён цяпер прозвішчам? Ніхто не ведае. Дзе ён можа быць? Мы з Запруднікам, тым самым Сергеем Вільчыцкім, замёрлі». Я перапытваю: «Як кажаце прозвішча?» «Вільчыцкі, ён недзе з-пад міра, і яго даўно шукаюць». Я кажу: «Хто, літаратары?» «Не, не літаратары. Нехта цікавіцца, і мяне прасілі, каб я з вамі пагаварыў пра гэта». Я так на Запрудніка гляжу і кажу: «Я такога ніколі не чуў на эміграцыі». Запруднік кажа: «Калі ты не чуў, а ты ездзіш паўсюль, маеш дачыненне з людзьмі, то што я буду ведаць, седзячы ў кабінеце?» Васілёнак кажа: «Хлопцы, ўсё ў парадку. Я спытаўся, зрабіў тое, што мне трэба, цяпер пойдзем на вячэру». І мы пайшлі на вячэру. У ЗША у Янкі Запрудніка сапраўды атрымалася заняцца нарэшце доктарскай дысертацыяй. Ад пачатку 60-х ішлі пошукі тэмы.
Першапачаткова меркавалася, што гэта будзе першая сусветная вайна і рэвалюцыя. Пад яе неабходныя былі крыніцы. І гісторык звяртаўся да Міколы Абрамчыка, каб той даў магчымасць папрацаваць з дакументамі з архіву Рады БНР, што былі вывезеныя у часе вайны з Прагі. Аднак прэзідэнт не асабліва ахвотна адгукнуўся на просьбу, паабяцаў прывесці нешта пазней. А ў міжчасе ў нью-йоркскай публічнай бібліятэцы Янка Запруднік пабачыў фаліянты стэнаграфічных справаў з пасяджэння расійскіх дзяржаўных думаў. Яны былі апублікаваны яшчэ ў часы расійскай імперыі. І канчаткова вызначыўся з тэмай доктарскай. 36 тамоў стэнаграмаў, выдатныя крыніцы да гісторыі беларускага, польскага, расійскага нацыяналізму пачатку 20-го стагоддзя былі праштудыяваныя для працы, якая называлася «Палітычная барацьба за Беларусь у царскіх дзяржаўных думах» 1906-1917. Гэта была тэма, якую яшчэ не закранала гістарыяграфія ні савецкая, ні замежная. Янка Запруднік быў першым, хто разгледзеў праблему не толькі прысутнасці прадстаўнікоў беларускіх земляў у першым расійскім парламенце, але і прааналізаваў сітуацыі, калі на думскіх пасяджэннях закраналіся праблемы, звязаныя з беларускімі тэрыторыямі. Дысертацыя была абароненая 19 кастрычніка 1969 года ва ўніверсітэце Нью-Йорку. І Янка Запруднік атрымаў ступень доктара філасофіі PhD. Асобныя тэзы працы публікаваліся на старонках запісаў Беларускага інстытуту навукі і мастацтва The Journal of Belarusian Studies, аднак цалкам англамоўны тэкст працы апублікаваны не быў. Таму не дзіва, што цягам доўгага часу дысертацыя Янкі Запрудніка не была вядомая ў Беларусі. Так, у 90-х годах у Менску выйшлі некалькі выданняў працы гісторыка Мікалая Забаўскага, прысвечаныя прадстаўніцтву беларусаў у тых самых дзяржаўных думах, аднак ніводнай згадкі дысертацыі замежнага беларуса ў іх не было. Толькі ў 2009 годзе поўны тэкст працы Янкі Запрудніка ў перакладзе на беларускую быў апублікаваны ў Беларусі на старонках часопісу «Архэ». Нягледзячы на наяўнасць ранейшых публікацый па тэме дысертацыі Янкі Запрудніка, толькі пасля выхаду беларускага перакладу гэтай працы спасылкі на яе сталі з'яўляцца на старонках акадэмічных выданняў у Беларусі, такіх як прыкладам гісторыі беларускай дзяржаўнасці. Абарона дысертацыі адкрыла новую старонку дзейнасці Янкі Запрудніка як навукоўца і гісторыка. Ён актыўна палемізаваў з савецкай гістарыяграфіяй, намагаўся пісаць пра тое, што немагчыма было бесстаронне даследаваць у метраполіі. Так, на старонках запісаў Вінім гісторык зрабіў шэраг публікацыяў, прысвечаных першаму ўсебеларускаму кангрэсу і станаўленню беларускай дзяржаўнасці. Янка Запруднік багата займаўся своеасаблівай асветніцкай працай, пашыраў гістарычныя веды пра Беларусь для англамоўнай аўдыторыі. Спрабаваў пераасэнсоўваць гісторыю нацыянальнага руху, пазней распавядаў метрапольным беларусам пра даробак суродзічаў эмігрантаў. У 80-м годзе ён сумесна з амерыканскім беларусістам Томасам Бердам выдаў каментаваныя тэксты мужыцкай праўды і лістоў з падшыбеніцы. Гэта была першая публікацыя важных для беларусаў крыніц па-ангельску. Яшчэ ў часе працы над дысертацыяй гісторык заняўся таксама выкладаннем. У 71-75 годзе паралельна з працай на радыё ён чытаў курсы гісторыі Расіі і СССР у Квінс-каледжы Нью-Йоркскага універсітэту, а пазней у 94 годзе таксама гісторыю і палітыку Беларусі ў Гарыманаўскім інстытуце Калумбійскага універсітэту. Янка Запруднік актыўна ўдзельнічаў у навуковых канферэнцыях у розных краінах і шмат публікаваўся. Яшчэ ў 50-е ён выказваў жаданне напісаць англамоўную папулярную гісторыю Беларусі. У 90-х выйшла менавіта такая праца «Беларусь at the crossroads in history» – «Беларусь на гістарычных скрыжаваннях». У 93-м годзе па-ангельску, у 96-м па-беларуску. Кніга была напісаная на замову Калумбійскага універсітэту, дзе Янка Запруднік якраз меўся чытаць курс па гісторыі Беларусі. І яна атрымала даволі значны розгалас і ў англамоўным друку, і ў беларускамоўным. 1,5 дзесятка рэцэнзіяў, аглядаў у розных краінах засведчылі важнасць зробленай Янкам Запруднікам працы. Праўда, беларускае моўнае выданне, што пабачыла свет у Менску ў 96-м годзе, выйшла ў абрэзаным выглядзе, без адмыслова напісанага для яго раздзелу, які называўся «Спробы адраджэння і аўтарытарная рэакцыя» 1993-95.
яго пабаялася друкаваць дзяржаўная друкарня. У працяг гістарычна-асветніцкай дзейнасці ў 98 годзе выйшаў англамоўны гістарычны слоўнік Беларусі, а ў 2007 ён быў перавыдадзены ў абноўленым варыянце ў супрацоўніцтве з маладым беларускім палітолагам Віталём Сіліцкім. Займаўся Янка Запруднік традыцыйна не толькі навуковай дзейнасцю. У грамадскім пляне ад самага прыезду ў ЗША дзеяч вырашыў актывізаваць амерыканскую беларускую моладзь і таксама ўзяўся за рэдагаванне часопіса «Беларуская моладзь». У 60-м ён ініцыяваў выданне марак, прысвечаных угодкам слуцкага паўстання. Акрамя таго, працягваў пісаць тэксты для газеты «Бацькаўшчына», рабіў гэта да яе закрыцця ў 66-м годзе. Адначасова пачаў супрацоўнічаць з нью-ёркскай газетай «Беларус». Янка Запруднік удзельнічаў у працы розных беларускіх эміграцыйных арганізацый у структуру. Адной з найважнейшых стаў Беларускі інстытут навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. Інстытут ладзіў лекцыі на тэмы беларускай гісторыі і культуры, выдаваў альманахі, запісы, іконы дні, а таксама кнігі. Янка Запруднік стаў сябрам Беніму яшчэ ў 55-м годзе, пакуль жыў у Мюнхене. А з пераездам у Нью-Йорк і асабліва з пачаткам навуковай працы далучыўся больш актыўна. Ён публікаваўся на старонках запісаў, уваходзіў у рэдакцыйную раду, удзельнічаў у падрыхтоўцы інстытуцкіх канферэнцыяў, рэпрэзентацыі Беніму на іншых навуковых мерапрыемствах. Большасць кніг Янкі Запрудніка пабачыла свет пад грыфам гэтага інстытуту. Па-за тым, Янка Запруднік быў сябрам беларуска-амерыканскага задзіночання, згуртавання беларускай моладзі ў Амерыцы, адным з заснавальнікаў і доўгагадовым сакратаром фундацыі імя Пётра Крычэўскага, цяпер беларуская фундацыя Крачэўскага, радным БНР. Здаецца, што гэткая актыўнасць не зусім рэальная для аднаго чалавека, але бібліяграфія з больш як 400 артыкулаў, таксама пратаколы дзейнасці розных арганізацый сведчыць, што ўсё магчыма. Пасля смерці Станіслава Станкевіча ў 81 годзе Янка Запруднік узяў на сябе цалкам рэдагаванне газеты «Беларусь» і цягам 14 гадоў займаўся яшчэ і гэтай справай. Гэтая газета «Беларуса ў вольным свеце» была найбуйнейшым і найбольш значным беларускім перыёдыкам на захадзе ў 70-х-90-х годах. Яна асвятляла падзеі ў беларускіх асяродках па ўсім свеце, а таксама ў Беларусі. Мела падпісчыкаў і карэспандэнтаў у розных краінах свету, фінансавалася менавіта імі. У часы рэдактарства Янкі Запрудніка яна выходзіла штомесяц на 8 старонках. Пра тое, што ўяўляла сабой праца над гэтым выданнем, галоўны рэдактар так распавядаў у 94 годзе Леаніду Пранчаку. Слова «рэдакцыя» ў мяне асацыюецца з нейкім памяшканнем. У нас яго няма. Рэдакцыя цяпер у мяне на стале. Дапісчыкі ў нас па ўсім свеце. У Парыжы, у Брусэлі, у Мельбурне. Адусюль прыходзяць карэспандэнцыі. Все гэта трэба адрэдагаваць, зрабіць макет, прачытаць карэкту, аддрукаваць. Всю гэтую работу раблю я тым часам. Дапамагаюць мне Антон Шукілойц, Вітаўт і Зора Кіпелі, Адам Акуліш, які працуе ў беларускай рэдакцыі «Радыё Свабода». Вялікую працу па рассылцы газеты выконваюць Браніслаў Даніловіч і Александр Міцкевіч. Вось так робіцца газета «Беларусь». З працай у радыё і газеце «Беларусь» была звязана і праваабарончая дзейнасць Янкі Запрудніка. Менавіта ён супольна з Алексам Сільвановічам ініцыявалі заснаванне спачатку камітэту вязняў сумлення ў Беларусі, а пазней кааліцыі ў абарону дэмакратыі і правоў чалавека ў Беларусі. Сустаршынямі былі Янка Запруднік і Алекс Сільвановіч, а ў раду ўваходзілі даволі шмат беларусаў. І Алла Орса-Рамана, і Галіна Русак, і Вера Бартуль, і Мікола Ганько, і Вітаўт Кіпель, Кастусь Мерляк, Вітаўт Рамук і гэтак далей. Галоўнымі задачамі арганізацыі былі збор звестак пра іншадумцаў і іх пераслед у Беларусі ды пашырэнне такой інфармацыі ў Амерыцы. У выніку на старонках газеты «Беларусь» рэгулярна публікаваліся тэксты пра рэпрэсаваных у БССР за рэлігійную або антысавецкую дзейнасць. Па-за разнастайнай заробкавай працай, навуковай і грамадскай дзейнасцю была яшчэ і сям'я. На пачатку уладкавання ў ЗША Вольга і Янка Запруднікі з 2 малымі дочкамі Нінай і Верай жылі ў невялікай кватэры ў Брукліне. У 61 годзе перабраліся ва ўласную хату ў Квінс, дзе ў той час жыло немала нью-ёркскіх беларусаў.
У 73 годзе, калі дзеці былі ўжо дастаткова дарослыя, Вольга Запруднік уладкавалася на працу ў медычную лабараторыю. У выніку у 77-м сям'я змагла набыць большую хату ў ваколіцах Нью-Йорку на Лонг-Айлендзе. Сям'я Запруднікаў актыўна ўдзельнічала ў беларускім грамадскім жыцці ў Нью-Йорку. Ольга ўваходзіла ва ўправу нью-йоркскага аддзелу беларуска-амерыканскага задзіночання, спявала ў царкоўным хоры. Дачка Вера згадвала, як разам з маці дапамагала Янку Запрудніку з газетай «Беларус». Як і дзеці іншых актыўных беларусаў, дочкі Запруднікаў, асабліва ў дзяцінстве, удзельнічалі ў беларускім грамадскім жыцці. Пазней Вера Запруднік танчыла ў ансамблі «Васілёк», разам з якім у 90-м годзе адведвала Беларусь. У 85-м годзе у сям'і Запруднікаў пачаўся складаны перыяд. Ольга захварэла, сышла з працы, ёй быў патрэбны дагляд. 30 верасня 87-го года яна памерла. Да гэтага часу дочкі былі ўжо самастойныя. Ніна атрымала спецыяльнасць дантыста ў Нью-Йоркскім універсітэце, выйшла замуж, жыла асобна. Вера скончыла бізнес-школу пры Калумбійскім універсітэце, працавала менеджерам, пазней у IT, але жыла надалей з бацькам, з якім яны падтрымоўвалі адно аднаго пасля сыходу Ольгі Запруднік. На пачатку 90-х сталі наладжвацца кантакты з Беларусю, асабліва з беларускімі нефармальнымі арганізацыямі. Прадстаўнікі Беларускага народнага фронту і іншых структураў сталі прыязджаць у ЗША і ў Канаду. Янка Запруднік быў сярод тых, хто арганізоўваў гэтыя візіты і суправаджаў удзельнікаў. І ў ЗША, і пазней у Беларусі Янка Запруднік запісваў інтэрв'ю для газеты «Беларус» з палітычнымі дзеячамі апазіцыі, папулярызаваў іх погляды для беларускай грамады ў эміграцыі. Кантакты з беларускімі сваякамі Янка Запруднік стаў наладжваць яшчэ пры канцы 40-х. Тады ў Ангельшчыне ён спаткаў колішняга знаёмага свайго дзеда, Васіля Варгана. Праз ягоную дачку, якая жыла ў Польшы, адправіў вестку родным у Беларусь, падпісаўся вулічнай мянушкай Скараход. Далей высветлілася, што ў Польшы жыве жонка дзядзькі Ягора Вільчыцкага. Праз яе і наладзіліся кантакты з беларускімі родзічамі. Тады ж стала вядома, што бацька яшчэ пры канцы вайны загінуў. Але з маці Янка Запруднік змог падтрымоўваць больш-менш сталыя кантакты да яе сыходу ў 81 годзе. З братам Аркадзем удалося нават пабачыцца. Спачатку ў Амерыцы, а потым у Беларусі. У траўні 91-го году Янка Запруднік упершыню ад 44-го прыехаў у Беларусь. Дапамаглі навуковыя кантакты. Янка Запруднік быў запрошаны для удзелу ў міжнародным кангрэсе беларусістаў у Менску 25-27 траўня. Аднак змог у гэты час наведаць і родны мір, і Баранавічы. Уражаннямі ад паездкі ён падзяліўся ў сваім артыкуле «Сустрэча з бацькаўшчынай», які быў апублікаваны ў той самай газеце «Беларус». Ён пісаў: «У Менску я ніколі не бачыў ні старога, ні новага. Гэта было маё першае спатканне са сталіцай. І выйшла штосьці накшталт кахання з першага пагляду. Менск паўстаў перада мной чысцейшым за саюзную сталіцу, зелянейшым, прасторнейшым і мілейшым, бо мяне чакала ў ім. Я прачуваў гэта столькі добрых сардэчных людзей. Калі я паглядаў на Менск праз вакно гасцініцы юбілейнае, у якой мяне размясцілі як госця Акадэміі навук БССР, удзельніка міжнароднага кангрэсу беларусістаў, калі прыглядаўся да ягоных праспектаў і плошчаў з аўтамабіляў Алексея Кудрэйкі і Сержука Сокалава-Воюша, на памяць прыходзілі словы майго брытанскага сябры Гая Пікарды, які пісаў недавно ў газеце «Беларус», што сваім выглядам Менск можа паспрачацца з любой еўрапейскай сталіцай. Ва ўражаннях ад спаткання з бацькаўшчынай захапленне краявідамі змянялася сумам ад занядбанасці мястэчак і вёсак, безгаспадарлівасці. Аднак не толькі фізічны ландшафт цікавіў Янку Запрудніка, але і культурны. Цытата. «І тут напрошваецца паралель да мірскіх вуліцаў, культурныя калдобіны, запушчанасць, калецтва нацыі.
сваё занядбанае, чужое неапанаванае. Раздвоенасць у мове, у культуры, у псіхалогіі, у светапоглядзе, у адрачэнні адчужэння ад родных камянёў, міжвольная знявага памяці продкаў, якія змагаліся за іншыя, за свае ідэалы, за беларушчыну, пакутвалі за яе пад Польшай, расплачваліся жыццём пад бальшавікамі і пад немцамі. Але пры ўсім тым сумным, чым спаткала бацькаўшчына, была надзея на адраджэнне, і яна натхняла беларускіх эмігрантаў, тым ліку і Янку Запрудніка, на дапамогу, на актыўную супрацу з суродзічамі ў метраполіі для лепшай будучыні Беларусі. За першай паездкай неўзабаве адбылася другая, трэцяя. Янка Запруднік удзельнічаў у з'ездах, канферэнцыях. Ён заставаўся і надалей даволі крытычным у ацэнках бачанай ім беларускай рэчаіснасці. Аднак гэта была не крытыка дзеля крытыкі, а гэта быў боль чалавека, які хацеў лепшага для роднай краіны. У 93 годзе ён выступаў на першым з'ездзе беларусаў свету ў Менску. Сярод іншага заўважаў, як балюча пасля доўгай ростані бачыць унукаў бацькаўшчыны, няздольных разумець мову сваіх дзядоў. Для эмігрантаў, што на чужыне змаглі захаваць мову, адсутнасць яе ў штодзённым жыцці суродзічаў метраполіі была найбольшым шокам. Ад 90-х Янка Запруднік быў сябрам беларускіх творчых арганізацый. Прыкладам, сяброўскі білет беларускага панцэнтру яму падпісаў тагачасны прэзідэнт Васіль Быкаў. Сяброўскі білет Саюзу беларускіх пісьменнікаў старшыня Алесь Пашкевіч. Уваходзіў Янка Запруднік у вялікую раду згуртавання беларусаў свету бацькаўшчыны, рэгулярна прыязджаў на яе з'езды. Ён быў знаёмы з шматлікімі беларускімі пісьменнікамі, грамадскімі і палітычнымі дзеячамі. Кантакты з суродзічамі ў Беларусі, удзел у розных ініцыятывах на радзіме, выданне кніг сталі неад'емнай часткай апошніх дзесяцігоддзяў жыцця Янкі Запрудніка. На фоне кантактаў з Беларусю была разгорнутая новая старонка і ў асабістым жыцці Янкі Запрудніка. Гадоў праз 5 пасля смерці першай жонкі з'явілася новая спадарожніца Надзея Кудасова. Яна нарадзілася ў 32 годзе ў вёсцы Дзевяткавіча Жыткавіцкага раёну Гомельскай вобласці. У 44 годзе разам з сям'ёй брата выехала на захад. Была ў Нямеччыне, у 50-м перабралася ў США і выйшла замуж за беларуса Аўгена Кудасова. Пасяліліся яны ў Саут-Рыверы. Сямейнае жыццё не было шчаслівым. Муж цяжка захварэў і цягам 10 гадоў Надзея даглядала яго. Пры гэтым яна актыўна ўдзельнічала ў беларускім грамадскім жыцці, была прыхаджанкай царквы Святой Ефрасіні Полацкай у Саут-Рыверы, уваходзіла ў кола арганізатараў беларускіх фестываляў, выставаў мастацтва і народнай творчасці, сама малявала. У 83 годзе Аўген Кудасаў памёр. І Надзея заставалася адна больш за 10-годдзе, пакуль у яе жыцці не з'явіўся Янка Запруднік. Яны былі і раней знаёмыя па беларускай працы, сустракаліся на розных грамадскіх імпрэзах. Янка Запруднік часта як журналіст пісаў пра выставы ці іншыя мерапрыемствы, арганізацыі якіх удзельнічала Надзея. На пачатку 90-х яны зблізіліся. Гэтаму асабліва спрыялі сябры з беларускай грамады. Яны штурхалі адзінокіх актыўных беларусаў адно да аднаго. У 95 годзе адбылося вяселле, якое называлі падзеяй стагоддзя ў беларускай грамадзе. Прысутнічала каля 150 чалавек. Было вянчанне ў беларускай царкве ў Саут-Рыверы, багатыя сталы, каравай, ну і Янка Запруднік з Надзеяй у народных строях. Яны былі ўжо не маладыя, Надзя 63, Янку 69, з вялікім досведам і сямейнага і грамадскага жыцця. Запруднікі сталі неверагодна гарманічнай парай, дзе кожны падтрымоўваў другога і разам яны хварэлі беларушчынай. Яны багата вандравалі, і асаблівым кірункам гэтых вандровак, ды і наогул супольнага клопату стала Беларусь. Запруднікі дапамагалі не толькі сваякам, але і розным установам, грамадскім арганізацыям, асабліва цэрквам. За дапамогу ў будаўніцтве царквы Святой Ефрасіні Полацкай у Івянцы мітрапаліт Філарэт у 2007 годзе ўзнагародзіў Янку Запрудніка ордэнам Кірыла Тураўскага. Што праўда, асабістага ўручэння не было, ордэн перадалі заказе і абышліся без афіцыйных кантактаў ад імя беларускай праваслаўнай царквы. Агулам за час супольнага жыцця Янка і Надзея Запрудніка ўклалі ў розныя беларускія арганізацыі і прыватных асобаў у Беларусі каля $1 мільёна.
З пашырэннем кантактаў з Беларусю, а таксама, магчыма, з узростам стаў змяняцца кірунак інтэлектуальнай працы Янкі Запрудніка. Ранейшае асветніцтва, скіраванае на заходняе грамадства, пашырэнне ягоных ведаў пра Беларусь і беларусаў, змянілася на рэпрэзентацыю ўжо суродзічаў на бацькаўшчыне даробкаў уласна эмігрантаў. Пад канец 90-х стала відавочна, што перыяд адкрыцця эміграцыйнай спадчыны ў метраполіі перайшоў у час новага замоўчвання гісторыі сучаснасці міграцыі з яе антыкамунізмам і апазіцыяй да афіцыйнага Менску зноў перастала упісвацца ў дзяржаўную ідэалогію. У гэтай сітуацыі вяртаннем і асэнсаваннем даробку суродзічаў на захадзе сталі займацца або адзінкі энтузіясты ў Беларусі, або самі эмігранты. Янка Запруднік з аднаго боку дапамагаў першым матэрыяламі, парадамі, фінансамі, а з другога стаў у шэрагі другіх. Новае стагоддзе пачалося з невялікага дзвюхмоўнага англа-беларускага альбому «Беларускія мастакі ў замежжы», які рэпрэзентаваў беларускіх творцаў пераважна з паваеннай эміграцыі і распавядаў пра выставы, што ладзіліся ад 72-го году у нью-джерсійскім Саут-рыверы. Выданне стала своеасаблівай сямейнай справай, бо да яго спрычыніліся і Янка і Надзея Запруднікі, і Вера Запруднік, і Рена Рагалевіч-Дудко, пляменніца Надзі Запруднік з мужам Мікалаем, а таксама агульны сябра фотамастак Алекс Сільванович. Альбом з імёнамі 2 дзясяткаў мастакоў да сёння застаецца ці не адзіным такім даведнікам пра мастацтва эмігрантаў. Следам у 2002 годзе пабачыла свет кніга, прысвечаная 12. Гэта дакументальная аповесць пра 12 беларускіх хлапцоў у Нямецчыне, Великабрытаніі і Бельгіі. Яна была створана Янкам Запруднікам пераважна на матэрыялах уласнага архіву. Ён пісаў: «Кніга гэтая мемуарна-дакументальная. У ёй разам з успамінамі, дзённікавымі запісамі ды выпісамі з эміграцыйнага друку падаюцца таксама пажаданні для моладзі ад дзеячаў беларускай паваеннай дыяспары, выказванні самой моладзі, лісты, публіцыстычныя артыкулы, літаратурныя творы, аўтарамі якіх былі суб'екты гэтага аповеду. Большасць дакументальнага матэрыялу публікавалася аўтарам упершыню. Кніга была не толькі аповедам пра 12-ку і каштоўнай крыніцай да біяграфіі самога аўтара, але і своеасаблівым пасланнем для сучаснай моладзі. У 2013 годзе з'явілася яшчэ адно дзвюхмоўнае англа-беларускае выданне «Беларускія фестывалі і выстаўкі ў Нью-Джерсі. Палітычная інфармацыя моваю мастацтва» 48-2011. Гэта быў своеасаблівы працяг працы, распачатай альбомам пра мастакоў. На старонках кнігі прадстаўленая гісторыя беларускіх хораў, разнастайны ўдзел беларускіх мастацкіх калектываў у шматкультурных амерыканскіх мерапрыемствах, арганізацыя і змест уласных беларускіх фестываляў, а таксама адлюстраванне ўсяго гэтага у амерыканскім і іншым этнічным друку. Беларускія фестывалі і выстаўкі – гэта не толькі прыгожыя фотаздымкі, але і спроба аўтара асэнсаваць уплыў інфармацыі ў грамадстве, ацаніць эфектыўнасць тае рэпрэзентацыйнай дзейнасці, якую вялі беларусы і ў канкрэтным штаце Нью-Джерсі і агулам у ЗША. Кніга пра фестывалі, як і 12-ка, значнай часткай была заснаваная на архіўных і мастацкіх зборах сям'і Запруднікаў. І практыка публікацыі архіваў працягнулася ў наступных кнігах. У 2015 годзе ў Менску выйшла кніга па гарачых слядах мінуўшчыны «Мае лісты 52-59 гады», універсітэт Бельгіі, газеты «Бацькаўшчына», радыё «Вызваленне свабоды» ў Мюнхене і Нью-Йорку. Выданне, падрыхтаванае з дапамогай журналісткі і сяброўкі Валянціны Трыгубовіч, уключала ліставанне Янкі Запрудніка з сябрамі, калегамі, беларусамі розных узростаў і заняткаў, аб'яднанымі супольнай беларускай справай. Атрымаўся своеасаблівы летапіс жыцця моладзі на эміграцыі ў 50-х, дзе адлюстравалася і штодзённае жыццё, і надзеі і спадзевы на будучыню. Працягам публікацыі ўласнага архіву стала і апошняя кніга Янкі Запрудніка «Берагу майго зарніцы», якая пабачыла свет таксама ў Мінску ў 2017 годзе. Яе склалі паэзія Сергея Ясеня, а таксама дзённік з 49-54 гадоў. Гэтае выданне, цытата, сталася натуральнай часткай аповеду Янкі Запрудніка пра сваё пакаленне, сваё асяроддзе, сябе самога. Так пісала ў прадмове рэдактарка кнігі Валянціна Трыгубовіч.
Для аўтара гэта была сапраўды яшчэ адна спроба адказаць самому сабе і іншым на важныя пытанні. Яшчэ адна цытата. Чым я жыў на чужыне ад часу майго выезду з Беларусі ў чэрвені 44-го, калі мне не споўнілася яшчэ 18 гадоў? Пра што я мроіў? Над чым працаваў? Чаго дамагаўся? Адказы на гэтыя прыватныя пытанні можна падумаць не гэтак ужо і важныя, калі б не адна акалічнасць. На працягу ўсяго далейшага жыцця амаль 75 гадоў я быў у немалой групе аднадумцаў і ў гімназіі імя Янкі Купалы ў паваеннай Нямецчыне, і ў беларускім скаутынгу, і ў 12-цы, і ў рэдакцыі радыёвызвалення «Свабода» 37 гадоў, і ў рэдкалегіі газетаў «Бацькаўшчына» і «Беларус», і ў Беларускім інстытуце навукі і мастацтва, і ў радзе БНР, і ў ЗБС «Бацькаўшчыны», ды ў іншых. Так што гэтая кніга свайго роду ідэйная люстра часткі беларускага грамадства, перш-наперш дыяспарнага, але і айчыннага таксама. На падставе архіву Янкі Запрудніка была створаная яшчэ адна кніга, якая называлася «Кантакты. Сіла прыцягнення бацькаўшчыны», укладзеная мной і Лявонам Юрэвічам да 90-годдзя дзеяча. Яна была выдадзеная ў Менску ў 2016. У ёй апублікаваныя лісты да Янкі Запрудніка, што пісалі суродзічы і з эміграцыі, і з метраполій, з якіх паўстае тое значнае кола пытанняў, праблемаў, справаў, якімі займаўся адрасат. З выхадам гэтай кнігі звязаны апошні прыезд Янкі Запрудніка ў Беларусь. У чэрвені 2016 з удзелам яго і спадарні Надзеі адбылася прэзентацыя выдання ў Менскай абласной бібліятэцы імя Пушкіна. Яна стала вялікай падзеяй, што сабрала каля сотні чалавек і ператварылася ў творчую сустрэчу з Янкам Запруднікам, на якой выступалі Адам Мальдзіс, Владзімир Арлоў, Станіслаў Шушкевіч, Інак Яган, Олег Бембель і іншыя. Падзея прыцягнула шырокую ўвагу нацыянальных колаў Беларусі да асобы 90-гадовага гісторыка. Ён дэманстраваў выдатныя фізічныя кандыцыі і мудрасць дасведчанага беларуса. З ім запісвалі інтэрв'ю, да яго звярталіся па каментары беларускія незалежныя медыі. Што праўда, як афіцыйны дыскурс адносна паваеннай эміграцыі на агул, гэтак і галасы прапаганды ў дачыненні да самога Янкі Запрудніка асабіста, пры канцы 2010-х і асабліва пасля 2020-га фактычна вярнуліся да ранейшай савецкай рыторыкі. Тым не менш, да канца жыцця Янка Запруднік працягваў сваю дзейнасць у розных кірунках беларускай справы. Ён падтрымоўваў, кансультаваў праекты Беларускага інстытуту навукі і мастацтва, ва ўправу якога нязменна ўваходзіў цягам дзесяцігоддзяў. Дзяліў з жонкай клопат пра беларускую царкву святой Ефрасіні Полацкай у Саут-Рыверы, актыўным прыхаджанінам якой ён быў. Ён працягваў кантактаваць са згуртаваннем беларусаў свету бацькаўшчына, з беларускім пэн-цэнтрам, з іншымі нацыянальнымі грамадскімі арганізацыямі як у Беларусі, так і па-за яе межамі. Важнай справай, якой займаўся Янка Запруднік у апошнія дзесяцігоддзі свайго жыцця, была не толькі публікацыя ўласных архіваў, але і клопат пра іх далейшы лёс. Прыроджаная асцярожнасць прымусіла падзяліць спадчыну паміж рознымі сховішчамі. Частка дакументаў разам з большасцю кніжнай калекцыі была скіраваная ў Александраўскую бібліятэку Радгерскага універсітэту. Другая частка, а таксама некаторыя дакументы іншых беларускіх дзеячаў, якія трапілі пад апеку Янкі Запрудніка, былі перададзеныя ў Беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва ў Менску. Невялікая колькасць матэрыялаў апынулася таксама ў беларускай фундацыі Крычэўскага ў Нью-Йорку. Рознымі шляхамі і праз публікацыю, і праз забеспячэнне фізічнага захавання папераў Янка Запруднік імкнуўся цягам апошніх гадоў жыцця перадаць нашчадкам свой жыццёвы досвед як частку агульнай спадчыны беларускай паваеннай эміграцыі. Нездарма адзін з апошніх створаных ім тэкстаў меў назоў «Слова да маладых ад 90-гадовага». Ён пісаў пра неабходнасць мець жыццёвыя ідэалы і важнасць выбару мэтаў. Далей будзе цытата. Вельмі важна мець сабе праз усё жыццё вялікую мэту. У катэгорыю вялікіх мэтаў я залічаю розныя дабрадзейныя акцыі, рэлігійныя і свецкія, у тым ліку патрыятычныя ўчынкі. Для мяне вялікай мэтай сталася беларуская нацыянальная справа, якую мы, маладыя, перанялі ад нашых школьных настаўнікаў і грамадскіх дзеячаў.
Нацыянальная справа, ў маім разуменні, выглядае рамантыкай сувязі з мінулымі пакаленнямі народу. Мы павінны пачувацца абавязанымі перад продкамі, бо карыстаемся каштоўнасцямі, якія яны стварылі. Перш-наперш мовай, а таксама і мастацкімі багаццямі. Цяпер, прыкладам, вышыванкамі. У маім разуменні, асоба, каб быць паўнавартаснай, павінна быць цэласнай, павінна адчуваць глыбінную сувязь з папярэднікамі, сямейнымі і нацыянальнымі. Шчаслівы той, хто адчувае такую сувязь, хто звязаны з бацькаўшчынай не толькі інтэлектам, але і інстынктам, як тыя скарынаўскія птушкі, рыбы і пчолы, што ведаюць свае гнёзды, віры і вуллі і бароняць іх. Адчуванне сувязі з бацькаўшчынай, з ейнай традыцыйнай культурай, незалежна ад таго, дзе жывеш, адно з найглыбейшых і найсаладзейшых пачуццяў. Пачуццё гэтае праз усё жыццё стабілізуе самаадчуванне і ўплывае на выдаткі часу, на прыярытэты ў дзеяннях. А пад канец зямнога быту, калі асэнсоўваеш пражыты час, у цябе спакойна на душы, бо праз удзел у справах свайго народу чалавек становіцца неадлучнай частачкай ягонага адвечнага існавання. Сёння гэтыя словы гучаць як своеасаблівы запавет нашчадкам. Адным з важных сюжэтаў у жыцці Янкі Запрудніка было больш як 75гадовае сяброўства з Вітаўтам Кіпелем. Два хлопцы пазнаёміліся яшчэ ў беларускай гімназіі імя Янкі Купалы ў Нямецчыне, разам удзельнічалі ў беларускім скаўтынгу, вучыліся ў Лёвенскім універсітэце. Прыкладна ў адзін час прыехалі ў ЗША. І хоць у прафесійным пляне іх жыццё складвалася па-рознаму, Вітаўт Кіпель працаваў у Нью-Йоркскай публічнай бібліятэцы, а Янка Запруднік у амерыканскім камітэце, яны сутыкаліся не толькі ў беларускай рэдакцыі радыё «Свабода» ў Нью-Йорку, але і ў Бенімі, у Базы, і амаль ва ўсіх беларускіх ініцыятывах і імпрэзах, што паўставалі і ладзіліся ў ЗША. Розныя характарамі яны былі сябрамі і супрацоўнікамі па жыцці. Іх аб'ядноўвала тая самая агульная справа – беларушчына. І адышлі яны ў адзін год і ў адным узросце – 95 гадоў. Янка Запруднік памёр 26 траўня 2022 года і быў пахаваны побач з першай жонкай Вольгай на беларускіх могілках царквы Жыровіцкай Божай Маці ў Ізбрансвіку. Некаторыя шкадавалі, што за журналісцкай ды грамадскай актыўнасцю Янка Запруднік закінуў паэтычную творчасць. Іншыя наракалі, што праз тое самае менш, чым мог бы, зрабіў як навуковец. Разам з тым, ён стаўся адным з сапраўдных апірышчаў беларускага жыцця на захадзе. На ім завязваліся самыя розныя справы. Ён падтрымоўваў, высоўваў самыя розныя ініцыятывы. Праз яго адбываліся кантакты метраполіі з дыяспарай. Ён, побач з сям'ёй Кіпеляў, стаў адным з тых важных камянёў, на якіх трымалася беларуская дзейнасць у ЗША. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Наталя. Сябры, калі у вас ёсць нейкія пытанні ці каментары, калі ласачка, можаце падымаць руку ці пісаць у чаціку. Я ад сябе проста хацела выказаць захапленне і тым даследаваннем, якім займаецца Наталя, і, конечно же, самім Янкай Запруднікам, таму што я, калі жыла ў Беларусі, увогуле нікога не ведала з беларускіх імігрантаў, што яны рабілі. І я нават ведаю часта вось там Лукашук у сваіх там інтэрв'ю Беларадыё кажа, чаму ж мы не ведалі, нават казалось бы, людзі, якія былі ў пазіцыйным руху ў Беларусі, не шмат ведалі. А калі вось зараз ты пачынаеш глядзець на ўсё гэта, то колькі чалавек зрабіў для Беларусі, і это проста неймаверная колькасць працы, любові, вось такой апантанасці. І за гэта не было вялікіх грошай у гэтых імігрантаў, не было нейкай славы, а проста рабілі, таму што так казала ім душа. І вось зараз трошкі крыўдна, што мы вось пра гэта ўсё ведаем, а дзеці растуць у Беларусі, яны не будуць ведаць такі Янка Запруднік, зразумела па тым, што ўлады не дапусцяць гэтага. І гэта вельмі сумна, але я ўсё-такі веру, што дзякуючы вось працы Наталі і іншых даследчыкаў гэта ўсё захоўваецца, і аднойчы гэтымі імёнамі гэтых людзей будуць названы і вуліцы ў Беларусі, і яны будуць дакладна ў падручніках па гісторыі Беларусі. Так што дзякуй, Наталя, за лекцыю. Сябры, калі хтосьці штосьці хоча дадаць, то калі ласка. Вітаю ўсіх. Таксама хочу падзякаваць. Мяне завуць Алена. Я зараз жыву ў Польшчы, у Познані. Таксама вельмі хочу падзякаваць за такую змястоўную лекцыю. Імя Янкі Запрудніка
ну, мне вядомая, але вось цікава было паслухаць такую дакладную гісторыю яго жыцця. І вельмі мне спадабалася, што вось атрымліваецца, што псеўданім, які ён сабе выбраў, ну, ну нават не сам ён выбраў, а так склаліся абставіны. І я б хацела запытацца, сапраўдны Янка Запруднік, ён загінуў, ці гэта проста былі згубленыя дакументы? І ну, калі згубленыя дакументы, то атрымліваецца, што два Янкі Запрудніка жылі на свеце адначасова. Дзякуй. Янка Запруднік не ведаў лёсу таго рэальнага запрудніка, чыё імя ён узяў. Атрымалася, што той проста недзе знік з лагеру, і далейшы лёс яго быў невядомы. Таму вот. А Янка Запруднік далей карыстаўся гэтым імем да канца жыцця. Напэўна, ён баяўся вось гэтага пераследу, што ён, ну, у яго, можа, была магчымасць вярнуць сваё сапраўднае імя. Так, Але ён тлумачыў, што паколькі засталіся і бацькі, і брат, і іншыя сваякі на захадзе, на ўсходзе засталіся ў Беларусі, то, улічваючы ягоную працу на радыё «Свабода», ён баяўся, што гэта будзе падставай для ціску на сваякоў, да нейкага пераследу іх, таму ён пакінуў гэтае прыбранае імя сваё ўжо да канца. Вялікі дзякуй яшчэ раз за адказ. Вось, Тацяна піша: дзякуй шчыра, шаноўна Наталя. Ці можаце трошачкі больш падрабязна распавесці пра праваабарончую актыўнасць Янкі Запрудніка? Дзе пра яе можна пачытаць? Дзякуй, Тацяна. Ну, найбольш пра гэта, напэўна, у той самай кнізе «Кантакты, сіла прыцягнення бацькаўшчыны», бо там даволі шмат ліставання якраз звязанага на праваабарончай тэматыцы або з тымі самымі вязнямі сумлення. Вялікі сюжэт звязаны з асобай Міхася Кукабакі, з якім Янка Запруднік кантактаваў, і вызваленне якога, пра яго ён пісаў, вызваленне якога дамагалася беларуская дыяспара на захадзе ў 80-х гадах. І пазней, пасля вызвалення Міхася Кукабакі, Янка Запруднік з ім кантактаваў, ліставаўся. Ёсць кніга, прысвечаная Міхасю Кукабаку, дзе таксама частка зместу гэта ягоныя кантакты з Янкам Запруднікам. Янка Запруднік, зноў жа, праз тое, што ён быў галоўным рэдактарам газеты «Беларус», і ён вышукваў матэрыялы пра дзейнасць, пра з'яўленне, пра існаванне рознага пераследу беларусаў па рэлігійных ці палітычных матывах у Беларусі ў савецкі час. Ён кантактаваў з расійскімі праваабаронцамі, ладзіліся акцыі у падтрымку таго ж самага Міхася Кукабакі. Таксама ён меў дачыненне да выдання англамоўных матэрыялаў, прысвечаных беларускім дысідэнтам, іншадумцам, хутчэй так. Так што гэта была вельмі разнастайная ў плане кірункаў дзейнасць, акрамя вось стварэння гэтай арганізацыі, кампаніі, кааліцыі ў падтрымку вязняў сумлення. Найбольш адлюстраваная яна менавіта ў ліставанні. Так, яшчэ пытанне. Велізарны дзякуй. Узгадала апошні візіт Янкі Запрудніка ў Менск. Традыцыйна захапляюся вашымі даследаваннямі беларускай іміграцыі, мару пра паўнавартасны ваш курс. Гэта не пытанне, каментар. Паколькі тут прысутнічае спадарыня Івонка Сурвіла, можа, яна нешта скажа пра спадара Янку, з якім яна была знаёмая таксама.
Ну, Янка Запруднік быў заўсёды. Па-перша, я яго ведала ад 14 гадоў. Пазнаёміліся мы ў Парыжы, як мне было 14 гадоў. Яны тады прыязджалі групкаю студэнтаў у Парыж, і мы тады шмат гаварылі аб Беларусі, безумоўна, яны пісалі вершы і так далей. Але важная роля была Запрудніка, на маю думку, у Радзе БНР, вельмі важная. І мне здаецца, што, магчыма, Наталья недастаткова пра гэта сказала. Дзе людзі маглі б пра гэта даведацца і дзе прачытаць, тому што ён быў заступнікам Абрамчыка вельмі доўга. Ён граў роль нават у маім выбары на старшыню Рады БНР. Ён нагул, ён заўсёды быў вельмі вялікім сябрам маім і ніколі не адмаўляў дапамогі, калі была патрэбная. І таксама вельмі удзячная Янку Запрудніку заўсёды была за ягонае супрацоўніцтва, ягоную падтрымку, ягоную дапамогу, калі трэба было, ну і за ягоную дзейнасць, жыццёвую дзейнасць у Радзе БНР. Бо ён заўсёды браў удзел. Наталья, калі б можна было штосьці сказаць пра Раду БНР, пра ягоную дзейнасць у Радзе БНР, было б добра. Дзякуй, спадарня Івонка. Так, ён быў ад 50-х гадоў радным БНР і вельмі актыўна супрацоўнічаў з Міколам Абрамчыкам. Доўгі час быў сакратаром інфармацыі, рэферэнтам інфармацыі у Радзе БНР, то бок займаўся рознымі публікацыямі, бюлетэнямі, ўсёй інфармацыйнай падтрымкай, так скажам, дзейнасці гэтай арганізацыі на працягу колькіх дзесяцігоддзяў. І ён быў адным з тых, хто казаў, што трэба напісаць гісторыю Рады БНР, але так да гэтага не дайшла справа. Тым не менш, сапраўды, гэта была адна з важных галінаў ягонай дзейнасці, грамадскай дзейнасці на працягу ўсяго жыцця. Можна прачытаць пра гэта можна. Па-першае, вось у апошняй нашай кнізе, прысвечанай Янку Запрудніку, там, дзе публікуюцца ягоныя тэксты, ягоныя ліставанні, вялікае ліставанне з Міколам Абрамчыкам якраз цягам дзесяцігоддзяў, дзе адлюстроўваецца ягоная праца на ніве Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Таксама у тых нашых кнігах, прысвечаных Радзе БНР, якія мы з Лявоном Юрэвічам апублікавалі ўжо ў 10-х гадах гэтага стагоддзя, пра Раду БНР Міколы Абрамчыка і Вінцэнта Жукрышкевіча і часоў Язэпа Сажыча. Янка Запруднік, нязменны фігурант і нязменны дзеяч, можна знайсці інфармацыю пра яго там. Вялікі дзякуй, Наталья. Я хацела пра гэта вспомніць абавязкова. Дзякуй. Так, што у нас яшчэ ў чацікі. Вось пішу так: шчыра вітанне спадарні Івонцы. Увесь час кажу пра БНР, калі чытаю лекцыі пра Ларысу Геніюш і пра Івана Луцкевіча. Вялікі дзякуй. Цудоўна. Так, вам дзякуй. Вельмі прыемна, што вы да нас далучаецеся і таксама дзеліцеся сваімі ўспамінамі, якія вельмі каштоўныя. Дзякуй вялікі. Воля. Я заўсёды з прыемнасцю далучаюся ўсюды, дзе магчыма. Цяпер хочу заахвоціць усіх, хто слухае нас, каб прысутнічалі на з'ездзе беларусаў Паўночнай Амерыкі, які будзе мець месца ў Нью-Йорку у пачатку верасня. Я там таксама спробую быць, стараюся прынамсі паехаць туды, прынамсі на пэўны час. Так што, калі б хтосьці, ну, я усіх захвочваю прыязджаць на гэтыя сустрэчы, бо гэта ёсць нагода спаткацца, нагода пазнаёміцца і нагода таксама пачуцца усім разам некай вялікай такой сям'і, якія спатыкаюцца, каб гаварыць пра рэчы, якія іх праймаюць заўсёды. Гэта Беларусь, гэта наша справа, гэта вольная незалежнасць, гэта ёсць, на маю думку, гэта вельмі вялікая частка нашага ўдзелу у сустрэчах беларусаў Паўночнай Амерыкі. Так што заклікаю ўсіх, хто можа, прыязджайце.
Дзякуй вялікі ўсім, хто сёння прыйшоў. Дзякуй, Наталя, за лекцыю. Калі вам яшчэ раз нагадваю, што АБА з'яўляецца экстрэмісцкім фармаваннем у Беларусі і соцсеткі прызнаны экстрэмісцкімі. Калі вам бяспечна і цікава, падпісвайцесь. Калі не, можаце глядзець, але не ставце падабайкі і каментары. Вось. Дзякуй вялікі яшчэ раз усім. Да пабачэння.